Гэтымі днямі ў Беларусі праходзяць выпускныя балі. На Магілёўшчыне сёлета амаль 6400 адзінаццацікласнікаў. У Кіраўску, Хлуску, Чаўсах, Клімвічах і Шклове і некаторых іншых гарадах пройдуць раённыя ўрачыстасці, дзе ўзнагародзяць медалістаў і лепшых навучэнцаў. 10 чэрвеня ў 16 гадзін у Магілёве ў плацы дзіцячай творчасці пачнецца гарадскі баль, а выпускнікі абласнога кадэцкага вучылішча правядуць цырымонію развітання са сцягам на плошчы Славы ў 17 гадзін. Шчаслівыя усмешкі, кветкі, узнеслы настрой павінны стаць асноўнымі атрыбутамі развітання са школы. А вось продаж алкагольных і слабаалкагольных напояў 10 чэрвеня будзе забаронены.